Вітаю вас, шановная. Гэта Магілёўшчына гістарычная з Алексеем Батюковым на канале 6 ТВ Бай. І сёння у нас будзе моя любимая тэма адказы на ваши пытанні. Пад мінулым нашим роликам вы задали шмат пытанняў, цікавых пытанняў. Буду спрабаваць адказваць на іх. Так, вось я выделю бы першым пытаннем пытание Романа Краўченкі про Радамлю. Расскажите, пожалуйста, об этом местечке-городище Радамля. Мы про гэта, напэўна, зробім асобны ролик. Мы дамовіліся с Владимиром Чернявским, археологом у мінулым, з'ездзіць туды на место и, власна кажучы, зняць там на место репортаж для вас. Расскажем про Радамлю, расскажем про Радзімічаў. Ну а калі так вот папярэдне, что называется, акрэсліць тэму, то все ж таки гэта, ну, самаабвешчаны цэнтр Радзімічаў. Гэта наўрад ці быў рэальны цэнтр гэтага племени. І про гэта сведчыць нават і сама назва. Звычайна паселішчы, якія атрымлівалі назву ад імя нейкага племени, ну, як у дадзеным выпадку, хутчэй за ўсё, Радамля ад імя Радзімічаў пайшло, то гэта адбывалася не ў цэнтрах, а якраз таки на перыферыі. Такім чынам, у месцах, дзе сустракалася гэтае племя з іншымі племёнамі, гэтае паселішча магло быць названа вось у якасці такога топоніма, які азначае фарпост нейкага племени. Ну, вось такія думкі, вось так, прынамсі, мяркуюць пра пасяленні з назвай Літва, якія знаходзяцца на Міншчыне, на Гарадзеншчыне. Яны якраз таки акрэсліваюць межы Літвы, а не цэнтр самой гэтай зямлі. Далей пытанне задала спадарня Наталья Ветрова. Распавядзіце пра староўскія дзяды. Вельмі цікавае пытанне, яно нас завядзе далёка ад нашай тэмы. Староўскія дзяды — гэта адна з частак такой вершаванай аповесці Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча. Сама цэласна гэта аповесць называецца «Вечарніцы». Гэта такая романтычная гісторыя пра князя Грамабоя і яго нявесту Кацярыну, у которой былі сабакі Стаўры і Гаўры. У гэтай аповесці нас у першую чаргу цікавіць, напэўна, вось менавіта гэтыя две сабакі, Стаўры і Гаўры. Мы іх сустракаем у народным фальклоры, альбо, магчыма, нават і не ў фальклоры. Зараз растлумачу вам у цікавым кантэксце. Ну вот, послухайте. Глядите, значит, Стаўры і Гаўры появляются, ну, напэўна, упершыню у апавяданні, якое называется «Бай». Гэтае апавяданне было записано у 1887-88 годах Максіміліянам Марксам. Гэты чалавек пакінуў рукапіснае сачыненне, у якім ён расказвае пра так званых гутарнікаў. Гэта людзі, якія хадзілі по вёсках, рассказывали байки гаспадарам домов, за што атрымлівалі ад іх пэўныя гасцінцы, атрымлівалі ад іх начлег, вячэру. Вось адным з такіх гутарнікаў, найбольш, дарэчы, раскрыты персонаж вось у гэтым апавяданні Максіміліяна Маркса, быў гутарнік Піліп Смурый. Ён жыў нібыта у 1820-40-х годах і падарожнічаў па Віцебшчыне. Бываў і ў іншых гарадах, бываў, па-моему, яшчэ ў Рызе, ў Мінску, далёка выходзіў за межы Віцебшчыны. Гэты чалавек Піліп Смурый, ён быў жабраком, апавядальнікам, спеваком, аўтарам тэкстаў, напэўна, сваіх вось гэтых апавяданняў, аповесцяў. Паводле знешнасці яго апісваюць, што ён быў лысы як поўня, і ён пастаянна хадзіў з вёскі ў вёску, альбо там з паселішча ў паселішча, трапляў у госці да гаспадароў і там расказваў апавяданні. Вось як такі вот казачнік, як гутарнік, ён і быў вядомы ў гэты час на Віцебшчыне. Цікава нават тое, якім чынам ён вось паводзіў сябе, калі расказваў свае гэтыя апавяданні. Вядома, што ён не любіў вялікія кампаніі, а выбіраў камерную атмасферу з адносна невялікай колькасцю слухачоў, станавіўся пасярод пакоя і пытаўся, ну, чы баець вам, чы не. Калі яму казалі так, бай, канешне, ён пачынаў баяць, пачынаў расказваць свае апавяданне, прытопваючы нагой, часам пераходзячы на спевы.
І вось гэтыя яго апавяданні, яны адначасова з'яўляюцца нейкай рэфлексіяй на тэму народнага фальклору, але адначасова яны з'яўляюцца і самастойным літаратурным творам. Дык вось менавіта ў яго мы знаходзім такую аповесць, як «Бай». Яна яшчэ размешчаная у кнізе «Легенды і паданні», дзе загалоўленая як легенда пра паходжанне беларусаў. У гэтай легендзе расказваецца, што быў такі князь Бай, у которага было 7 жонак, агромністая колькасць сыноў. Ад яго паходзіць сумарна летні 160 радоў, паводле, власна кажучы, Піліпа Смурага. І гэтыя нашчадкі князя Бая, яны ўсе паселіліся на Беларусі, на Падзвінні, на Падняпроўі. І з усіх гэтых 160 радоў толькі 8 радоў з'ехалі на чужыну, астатнія засталіся тут на Беларусі. І вось у гэтага князя Бая былі 2 сабакі, Стаўры і Гаўры, якія былі вельмі моцныя, маглі разарваць і ваўка, і лася нават. У яго быў сын, сярод вось гэтых усіх нашчадкаў, якога выдзяляе аўтар, сын па імені Белаполь. Калі спадчыну князя падзялілі паміж сабой усе астатнія дзеці, то аказалася, што Белаполю не засталося нічога. Ён узяў сабе толькі гэтых 2 сабак, Стаўры і Гаўры, адправіў іх на захад і на ўсход. Яны, вось, власна кажучы, павінны былі акрэсліць межы яго ўладанняў, і гэтымі межамі аказаліся вось Падзвінне і Падняпроўе. З таго часу, як легендарны нашчадак, власна кажучы, фігуруе ў нас у беларускім фальклоры Белаполя. Ну, але, канешне, гэта хутчэй все-таки літаратурны твор, чым фальклорны твор. Упершыню гэтая гутарка «Бай» была надрукавана нашым магілёўскім гісторыкам і этнографам Еўдакімам Романовичем Романовым, а потым яна была надрукаваная ў газеце «Наша Ніва» ў 1913 годзе. Вось такая гісторыя ў нас, уласна кажучы, пра тое, што можам сказаць пра староўскія дзяды, пра тыя крыніцы, адкуль узяліся сюжэты ў гэтых староўскіх дзядах. Сам сюжэт, ён, канешне, мала абапіраецца на фальклорную нейкі матыў. Гэта такая распаўсюджаная версія сватання князя, які потым выбірае дзяўчыну па нейкай прыкмеце. У дадзеным выпадку гэтай прыкметай стаў металічны крыжык, не залаты, а менавіта там, па-моему, жалезны крыжык. Ну і вось наяўнасць у яе гэтых сабак, Стаўры і Гаўры, паказвае нам некую повесць творчасці Дуніна Марцінкевіча з тым фальклорам, які акружаў яго вось у гэты час, у час стварэння гэтага тэксту. Ну, напэўна, я расказаў вам, Наталя, пра староўскія дзяды. Андрэй Ляшкевіч задае пытанне, вельмі важнае, цікавае пытанне. Друцкае Евангелие, як і многія іншыя артефакты, знаходзяцца ў Расіі. Ці можна іх вярнуць? Так, сапраўды, Друцкае Евангелие знаходзіцца ў сібірскім аддзяленні Акадэміі навук расійскай, і яго вярнуць немагчыма. Ну, канкрэтна яго вяртаць, у прынцыпе, ну, няма і юрыдычных падставаў, паколькі Евангелие з самого Друцка сышло яшчэ ў тым жа стагоддзі, калі было напісанае. Яно трапляе ў рукі да аднаго віленскага гараджаніна, потым яно будзе падарожнічаць з рук у рукі, і ўрэшце рэшт акадэмік савецкай тады яшчэ Акадэміі навук Міхаіл Мікалаевич Ціхаміраў, збіральнік вялікай колькасці старажытных друкаваных і рукапісных тэкстаў, ён перадаў у складзе ўсёй калекцыі гэтай Евангеліі вось у сібірскае аддзяленне Акадэміі навук тады СССР. То бок гэта абсалютна законнае пападанне беларускага нейкага артефакта у фонды у іншай дзяржаве. Вяртанне такіх прадметаў, калі яны натуральным чынам у выніку абмену, набыцця ў старажытнасці трапляюць у фонды дзяржаўных арганізацый, то не прадугледжваецца па сутнасці ніякімі заканадаўствамі, бо гэта не звязана з каланіяльным панаваннем, як гэта часам вот зараз становіцца прычынай для рэстытуцыі, для вяртання каштоўнасцяў Украіны, іх паходжання. У дадзеным выпадку вось гісторыя самого Друцкага Евангелія абсалютна такая празрыстая, чыстая, не мае ніякіх прыкмет злачыннасці, так што, ну, гэтае пытанне мы павінны адкласці.
Што ж да вяртання іншых каштоўнасцяў, то гэта вельмі складанае пытанне. І як чалавек, які валодае вялікай колькасцю матэрыялу, вот мне это ўжо сыходзячы з вопыту працы, я магу сказаць, што гэта практычна немагчыма. Што у нас ёсць для таго, каб вярнуць? У нас няма нічога, ніякіх заканадаўчых, ні паводле расійскага заканадаўства, ні паводле беларускага заканадаўства, ніякіх інструментаў для вяртання не існуе. Якія шляхі ў дадзеным выпадку можна было бы выпрацаваць, ну, гэта тэма для вялікай дыскусіі. Я сам прысутнічаў і ўдзельнічаў у вялікай колькасці мерапрыемстваў, прысвечаных гэтай тэме, і ну, тут просто неверагодны комплекс інфармацыі надо было бы як бы вскрываць. Гэта ну, наўрад ці зараз так неабходна. Застаецца вось што сумесна выкарыстоўваць прадметы, якія знаходзяцца ў фондах замежных музеяў і бібліятэк, напрыклад, адлічбоўваць гэтыя аб'екты, гэтыя прадметы, калі, напрыклад, гэта кніга альбо рукапіс, адлічбоўваць і факсімільна перавыдаваць, вось такі спосаб, ну, такога нібыта вяртання зараз выкарыстоўваецца і дапускаецца. Ну, а вот забраць з фондаў, ну як? Ну, не выкупіш, потому что это дзяржаўная маёмасць, ну і не адбярэш, канешне. Мяняць пра спробы абменаў я чуў, але яны не завяршыліся станоўча. Ну, ёсць, напрыклад, такая інфармацыя, што ў свой час расійскаму боку прапаноўвалі мяняць каштоўнасці, якія знаходзяцца ў фондах Нацыянальнага мастацкага музея, у прыватнасці работы расійскіх перадвижнікаў, карціны Шышкіна і іншых расійскіх класікаў мастацтва, напрыклад, на слуцкія паясы альбо кнігі з Карыны, якія знаходзяцца ў расійскіх фондах. Нібыта падчас перамоваў на гэтую тэму расійскі бок выказаў такую думку: не трэба адкрываць яшчык Пандоры. Вот так гэта я чуў у свой час. Што гэта значыць? Ну, можна толькі здагадвацца. І пакуль што вось усё знаходзіцца менавіта ў такім стане, у такім падвешаным стане. Ну, а мой адказ на гэта пытанне зараз, такі сучасны, я бы сказаў, адказ, сыходзячы з таго вопыту, які у мяне ёсць, будзе такі: надо ствараць новыя каштоўнасці, надо ствараць такія каштоўнасці, якія будуць потым залатым фондам нашай культуры. Гэта, напэўна, адзін з самых лепшых, самых перспектыўных шляхаў. Так, давайте пойдзем далей. Дарэчы, у нас шмат такіх друцкіх пытанняў, якія, власна кажучы, абапіраюцца на папярэднюю перадачу, прысвечаную друцкаму княству. Так, Дмітрый Іўченка даволі слушна заўважыў, што для таго, каб сцвярджаць, што ў друцкім Евангеліі былі змены тэкста, падчысткі, то это трэба, ну, і у тым сэнсе, што дата была там сфальсіфікавана, дата 1001 год была сфальсіфікаваная, то трэба толькі экспертыза можа даць адказ на гэты конт. Ну, да, я згаджаюся, што сапраўды менавіта экспертыза з'яўляецца той крыніцай, которая можа засведчыць, ёсць там дата 1001 год ці няма. Але давайте, Дмітрый, мы з вами зараз паглядзім вось на што. Я спецыяльна для гэтага запампаваў электронны варыянт друцкага Евангелія. Вось ён. Выбачаюся за такую якасць слабаватую. Ну, гэта вот толькі тое, што я змог знайсці в інтэрнэце. Звярніце ўвагу вось на левы верхні кут. Для мяне, здаецца, для вас таксама. Калі вы, зараз я вам абведу гэтае месца, вось на гэтае месца звярніце ўвагу. Уважліва паглядзіце вось сюды. Глядзіце, вот тое, што я зараз абвожу рукой, гэта і ёсць дата. А цяпер чытаем далей. І якія іншыя літары, які іншы шрифт, наколькі іншая рука выводзіць астатні тэкст. Літара, которая дае нам тую самую спрэчную лічбу, ці то пяцёрка, ці то дзевятка, яна вось знаходзіцца вось у гэтай як бы нетыповай частцы тэксту. То з гэтага мы можам заключыць. Я буду абапірацца і буду адпраўляць вас вось да такога матэрыяла. Васіль Варонін, друцкія князі 14 стагоддзя, беларускі гістарычны агляд, 2002 год.
том 9, сшыткі 1-2. У гэтым артыкуле даследчык вельмі падрабязна спыняецца, вельмі падрабязна аналізуе магчымасць даты 1001 год і датировку, власна кажучы, друцкага Евангелия. Калі коротко, я рекомендую почитать, тут вся аргументация выкладзеная, з ёй можна спрачацца, але, власна кажучы, гэтую аргументацию я вось і паспрабаваў выказаць у мінулай праграме. Зараз у двух словах, власна кажучы, на якія факты звяртае увагу даследчык. Сама дата, як мы бачым, напісаная ў стылістыцы, якая адрозніваецца ад астатняга тэкста. Ну, а уласна кажучы, што гэта за тэкст, таксама для нас важна. Я ўжо расказваў, што гэта даравальны тэкст, які быў падрыхтаваны князямі Васілём Михайловичем і яго жонкай Васілісай, дзе яны кажуць, што вось у такім-то годзе мы засноўваем царкву і перадаем гэтай царкве вось гэтай Евангеліі, ну і там нейкія яшчэ дадатковыя падарункі. Значыць, калі мы знаем, калі жылі гэтыя князь і княгіня, мы можам гаварыць і пра тое, калі было напісана друцкае Евангелие і калі была заснаваная гэтая царква ў горадзе Друцку. Ну а князь і княгіня Васіль і Васіліса, яны жылі, як вядома, паводле іншых крыніц, якраз такі ў канцы 14 стагоддзя. Наўрад ці ў 1001 годзе ў Друцку княжыў яго цёзка. Ну і там шмат усялякіх дадатковых ёсць аргументаў, якія паказваюць, што 1001 год не выходзіць нам абапірацца на гэтую дату, не атрымліваецца на яе абапірацца. Так, ну яшчэ адзін момант, вось гэтае месца тэксту, на якое я звяртаю увагу, паводле візуальнага аналізу гэтай старонкі, яно аказалася пад уздзеяннем вады. І верагодна, што гэтая частка тэксту потым была дапісаная кімсьці іншым. Магчыма, па памяці, магчыма, па нейкіх слядах, якія засталіся. Магчыма, што гэтыя сляды былі недастаткова выразныя, каб правільна перадаць гэтую дату. Ну, то бок, ёсць, канешне, я вот у мінулай лекцыі сказаў, што гэта, напэўна, вядомы фальсіфікатар Сулакадзаў зрабіў такі фальсіфікат. Ну, я паспяшаўся, конечно, з такой адназначнасцю з гэтай ацэнкай, але такое дапускае і вось спадар Варонін у сваім артыкуле. Уласна кажучы, на гэтым матэрыяле я і абапіраўся. Дык вось, акрамя, ўсё ж такі трэба зазначыць, што акрамя такой наўмыснай падчысткі, наўмыснай падробкі можна дапусціць элементарную памылку. Ну і большасць даследчыкаў Евангелія сыходзяцца на тым, што тут невыразна чытаецца гэтая дата. Яна патрабуе дадатковага даследавання, але ці будзе праведзена, ці плануецца такое даследаванне, я зараз сказаць вам не магу, выбачаюся, няма ў мяне такой інфармацыі. Ну а вот следы такога уздзеяння, негатыўнага ўздзеяння асяроддзя вы можете бачыць нават на гэтым слайдзе, вось на гэтай карцінцы. Вось бачыце, цёмная вот эта пляма, это все пляма ад уздзеяння вады, якая засталася на гэтай старонцы. Уласна кажучы, напэўна, вот эта верхняя частка, гэта вельмі частая з'ява, калі вот такія краі тэкстаў, яны церпяць найбольш у такіх неспрыяльных умовах. Дык вось гэтая частка, яна, магчыма, просто была змытая, а потым яе не вельмі верна, не вельмі правільна аднавілі, і мы атрымалі такую дату. І што мы зараз у выніку маем, мы вельмі ганарымся, вельмі так настойваем на гэтай дате. Я разумею гэтае патрыятычнае пачуццё, потому что мы атрымліваем самую першую царкву на тэрыторыі ўсходняй Еўропы. Мы атрымліваем вельмі старажытны горад Друцк, вельмі старажытнае друцкае княства. Расставацца з такой датай вельмі некамфортна, але ўсё ж такі гістарычная ісціна, яна нашмат больш прывабная, чым такія легендарызаваныя, такія мілыя сэрцу, але сумнівныя дадзеныя. Вось так вось на гэтае пытанне я б адказаў. Ну і не толькі гэта адспрэчваецца наконт друцкага Евангелія. Дарэчы, давайте заодно яшчэ закрану такі момант. Зусім нядаўна, у 2005 годзе адбывалася міжнародная навуковая канферэнцыя «Мова, тэксталогія і гісторыя славянскіх помнікаў пісьменства», на якой доктар філалагічных навук Леонід Панін з Новасібірскага дзяржаўнага універсітэта, гэта адзін з асноўных даследчыкаў гэтага дакумента, яго папулярызатараў друцкага Евангелія. Дык вось, Леонід Панін сцвярджае, што фанетыка графічная, а таксама
таксама граматыка, марфалагічныя змены. У тэксце Евангелія яны адлюстроўваюць мясцовы дыялект, і гэты дыялект, нібыта на яго думку, не адпавядае таму дыялекту, які мусіў панаваць у Друцку, а адпавядае наўгародскаму дыялекту. І сыходзячы з асаблівасцяў тэкста, ён прапануе лічыць друцкае Евангелие, ну, адпаведна, не друцкім, а наўгародскім. Ну, а што гэта за асаблівасці, змены? Калі трэба, напрыклад, напісаць слово «чалавек», але вось у тваёй мясцовасці гэтае слово гучыць іначай, і ўжо ты выкарыстоўваеш не літаратурную норму, а сваю гаварковую норму. Ён звяртае ўвагу, Леонид Пані, на такія словы, як, напрыклад, язычнік. У друцкім Евангелии оно перадаецца як языцнік. Альбо, напрыклад, словазлучэнне «сын чалавечы» мусіў бы пісацца «СН ЧЛВЧ», а пісалася «СН ЧЛВЦ», то бок замест «Ч» выкарыстоўваецца «Ц». Гэта таксама такая змена, которая адлюстроўвае, значит, фонетычныя асаблівасці мясцовасці. Такім чынам, вось ёсць яшчэ і такая крытыка Евангелия. Па выніках гэтай канферэнцыі на сайце расійскай газеты нават быў такі артыкул, які называўся «Беларусаў хочуць пазбавіць іх гонару, іх нацыянальнай гордасці», что-то такое. Ну, але адразу пазначу, што на той жа канферэнцыі адбылася спрэчка на гэты конт. Беларускія даследчыкі настойвалі, што не, вот гэтыя фонетычныя асаблівасці яны адлюстроўваюць не толькі наўгародскі дыялект, наўгародскую мясцовасць, адпаведна, але і беларускія землі. Ну, адпаведна, гэта пытанне сустрэла рашучы адпор, і Евангелія пакуль што ў крыўду ніхто не аддаў. Ну, вось такія вот заўвагі па поводу Евангелія друцкага. І яшчэ адно пытанне на друцкую тэматыку. Яго задаў Павел Константинович. Пра нявольнічы рынок Друцка. Гэта фейк або легенда? Да, вы знаете, мне самому цікава было разобраться, власне кажучи, адкуль такая упэўненая ацэнка Друцка як сталіцы нявольніцтва, як горада, дзе дзейнічаў ледзь не самы вялікі нявольнічы рынок на тэрыторыі ўсёй усходняй Еўропы, ўсёй Кіеўскай Русі. У некаторых крыніцах можна такое заўважыць. Я сустрэў вялікую колькасць матэрыялаў, публіцыстычных матэрыялаў на турыстычных розных парталах, дзе Друцк характарызуецца як некае такое страшнае і дрэннае вельмі месца. Вельмі часта гэта ўсё звязваецца з дзейнасцю Глеба Менскага, Глеба Усеславіча, пра которага у мінулай лекцыі я крыху расказваў. Дык вось адкуль, уласна кажучы, бярэцца ўся гэтая інфармацыя. Наколькі мне вядома, я не з'яўляюся спецыялістам абсолютна па ўсіх пытаннях, канешне, дык вось, наколькі мне вядома, у летапісных крыніцах Глеб Усеславіч наогул не характарызуецца як такі вось чалавек, які гандляваў рабамі, які арганізаваў гандаль рабамі, і асабліва ў Друцку. Такая характарыстыка Глеба, яна размяшчаецца ў творах Тэадора Нарбута, у яго літоўскай гісторыі. Пры гэтым трэба ўлічваць, што Тэадор Нарбут вельмі вялікую колькасць сваіх матэрыялаў браў у беларуска-літоўскіх летапісах, которые, як ужо раней я казаў, аспрэчваюцца. Матэрыялы з которых вельмі сур'ёзна аспрэчваюцца. Магчыма, што Тэадор Нарбут шмат рамантызаваў, дадаў шмат мастацкага вымыслу да сваіх твораў, і, уласна кажучы, такая ацэнка, калі набярэцца сапраўды менавіта з твораў Тэадора Нарбута, то яна заўчасная. Наогул пра яго мы у летапісных крыніцах сустракаем толькі фрагментарныя звесткі, которые як бы акрэсліваюць яго жыццёвы шлях. Вось супраць яго ваюе там Уладзімір Мономах, ён трапляе ў палон да Уладзіміра Мономаха, ён гіне ў палоне у 1119 годзе. Але вось яшчэ адна цікавая рыса. У Тэадора Нарбута гаворыцца пра тое, што Глеб Менскі нібыта частку свайго палона, ну, тых людзей, которых потым ён прадаваў на вось гэтым самым рынку ў Друцку,
узяў падчас пахода супраць літоўскага князя Жывенбуда. Жывенбуд — гэта канкрэтная гістарычная асоба. Яго імя ўзгадваецца пад 1219 годзе у тэксце аб заключэнні міра паміж Літвой і валдынскімі князямі. Адпаведна, мы атрымліваем, што Жывенбуд жыў як гістарычная асоба праз 100 гадоў пасля Глеба Менскага. Вось, ну, таким чынам, ну, нестыковачкі атрымліваюцца вось у гэтым пытанні. Вось пра нявольнічы рынок Друцка, але, канешне, нявольнічыя рынкі, яны былі практычна ва ўсіх тагачасных гарадах. Яны былі і вось у гэты час, там, у 10, 11, 12 стагоддзях. Яны будуць потым яшчэ ў 15, у 16, у 17 стагоддзе. І ў Магілёве будзе нявольнічы рынок. Ён размяшчаўся ў нас на гандлёвай плошчы. Ну, гэта такая суровая праўда, суровая рэчаіснасць таго часу. Ну, яшчэ адно пытанне, 6-е пытанне ўжо за сёння. Гэта пытанне, якое задаў Павел Зінін. Ён папрасіў расказаць гісторыю аграгарадка Цецерин Круглянскага раёна. Цікавае пытанне, дзякуй. Аграгарадок Цецерин — гэта самы старажытны населены пункт Круглянскага раёна. Пра яго ўзгадка ёсць у такім дакуменце, который называется «Список городов русских, далеких и ближних». Дарэчы, гэта тэкст, у которым упершыню і Магілёў узгадваецца. Дык вось, у гэтым спісе даецца пералічэнне гарадоў. Пералічэнне даволі своеасаблівае. Там пералічваюцца гарады спачатку балгарскія, потым валашскія. Ну, напэўна, былі нейкія падставы лічыць іх таксама рускімі, но не ў тым сэнсе, што яны належалі там рускім князьям альбо ўваходзілі ў склад нейкай рускай дзяржавы, а ў тым сэнсе, што там, ну, некая была прысутнасць руская, можа там нейкія рускія абшчыны альбо цэрквы знаходзяцца, але ўсё ж такі вось пачынаюцца яны адтуль з далёкіх вельмі земель, з Балгарыі, з Валахіі. Потым у гэтым пералічэнні аўтар падымаецца ўсё вышэй і вышэй на поўнач, даходзіць да сучаснай тэрыторыі Магілёўшчыны, называе тут на Магілёўшчыне, ну, вось мы можам з вами пабачыць гэтыя гарады, называе Крічев, называе Мсціслаў, называе Магілёў. Усе яны, ну, і Цецерин таксама, усе яны характарызуюцца як гарады кіеўскія. Які сэнс укладаўся ў гэтае слова кіеўскія, пакуль сказаць цяжка. Можа, мелася на ўвазе кіеўская метраполія. Ну, хутчэй за ўсё, дарэчы, так. Што ж да самого гэтага дакумента, калі ён быў створаны, то я хацеў бы звярнуцца вось да такога матэрыялу. Вячеслав Насевич, беларускі гісторык, вось ён дае даволі такое падрабязнае тлумачэнне, калі, на яго думку, быў складзены гэты дакумент, спіс рускіх гарадоў дальніх і бліжніх. І гэта даты, прапанаваныя вось Вячеславам Насевічам, 1394-1395 гады. Ну, а раней, крыху раней лічылася, што датіровка вот этого спіска, гэта так шырока 1380, можа 1390. Ну, зараз такая датіровка прапанавана больш вузка. Адпаведна, мы можам лічыць гэтыя вот 2 гады, 1394-1395, як верагодныя гады першай згадкі вот Цецерина. Цецеринскія гісторыкі, мясцовыя ўлады могуць браць вось гэты матэрыял да ўвагі. Так, што далей адбываецца з Цецеринам і ў Цецерыне? Вядома, што гэты горад потым належаў князю Сямёну Лугвенію Альгердавічу у 1400-1430 годах, то есть у першай треці 15 стагоддзя. Князь Сямён Лугвені Альгердавіч, ну, сын вялікага князя літоўскага Альгерда, вельмі выбітная асоба ў гісторыі Беларусі. Гэта чалавек, які далучыў да вялікага княства літоўскага горад Смаленск. Гэта быў мсціслаўскі князь, дарэчы, яму памятная пліта ёсць у горадзе Мсціславе. Чалавек, які заснаваў пустынскі манастыр. І гэта чалавек, які кіраваў смаленскімі харугвамі падчас Грунвальдскай бітвы. А гэта былі тыя самыя харугвы, якія у рашучы, у ключавы і самы крытычны момант бітвы не згубіліся, не пабеглі, а засталіся стаяць. Практычна ўсе паляглі тут, дарэчы, амаль што ўсе былі знішчаныя крыжакамі, але менавіта стойкасць і мужнасць вось гэтых харугваў, уласна кажучы, лічыцца, што і выратавала бітву для саюзных войскаў, войскаў Вялікага княства Літоўскага і каралеўства Польскага. Уласна кажучы, вось мужнасць гэтых воінаў Сямёна Лугвенія і
і вырашыла вынік гэтай бітвы. Ну а хто былі гэтыя воіны? Гэта былі і тыя самыя мсціслаўцы, гэта былі і цяцерынцы, гэта былі і магілёўцы. Ну а пазней, пасля Сямёна Лугвенія, гэты горад як каралеўская ўласнасць належаў каралям і вялікім князям літоўскім, каралям польскім і вялікім князям літоўскім, у тым ліку Александру. Яшчэ пазней, прыблізна ў 1624 годзе, ён згадваецца як уласнасць Льва Сапегі зноў жа. Да нашага часу у гэтым аграгарадку Цяцерын дайшлі рэшткі замка. Вось давайте з вами побачым. Вось он, прабачце, вось он Цяцерын. Вось у нас рэшткі замка, якія тут рэгіструюцца. Але вось дзіўны момент, я звярну увагу, што нягледзячы на тое, што у Круглянскім раёне даволі вялікая колькасць археалагічных помнікаў, уласна кажучы, помнікаў, занесеных у дзяржаўны спіс, там у Круглянскім раёне ўсяго некалькі штук, і ўсе яны амаль што гэта брацкія магілы альбо помнікі людзям савецкага часу. То бок вот дзіўны момант, што круглянскія археалагічныя каштоўнасці фактычна не ўнесеныя ў спіс помнікаў. Такім чынам, у Цяцерыне ёсць што паглядзець. Паводле спісу помнікаў там вызначана толькі брацкая магіла 1942-1944 гадоў. Ну а калі не абапірацца на гэты спісак, то там ёсць рэшткі замка. Дарэчы, рэшткі замка, напэўна, на Кругляншчыне гэта адзіныя. Вось пра Цяцерын. Здаецца, я адказаў вам на вашы пытанні. Задавайце, удакладняйце, калі нешта раптам усё ж такі я не паспеў, не змог, не атрымалася ў мяне раскрыць. Вось так пакуль што ўсё. Дзякую вам вялікі за ўвагу. Глядзіце нас, задавайце пытанні, глядзіце 6 ТВ Бай. З вами быў Алексей Бацюкоў. Да пабачэння.